Вітаю вас, паважаныя гледачы. З вами Александр Кнырович і атмасфера. Кітай – нашае ўсё. На гэтым тыдні Кітай святкаваў 80-годдзе перамогі над Японіяй і заканчэння Другой сусветнай вайны. Да гэтай падзеі быў прымеркаваны саміт Шанхайскай арганізацыі супрацы. Дзяржаўную прапаганду разрывала ад адчування велічыні. Здавалася, што вось-вось і Лукашэнку прызначыць прэзідэнтам зямнога шару. Лічбы ж кажуць крыху пра супрацьлеглае. З імі ввогуле цяжка. Сёння яны нам раскажуць пра падаражэнне камунальных паслуг, пра закрыццё школаў у Беларусі і пра зніжэнне колькасці першакласнікаў і агулам насельніцтва, пра розніцу ў мінімальнай аплаце працы паміж Беларусію і самымі беднымі краінамі Еўропы, пра падрабязнасці работы беларускай АЭС і пра тое, як Беларусь збіраецца збанкрутаваць адразу ўвесь нямецкі аўтапрам. Так, вам не падалося. Усе гэтыя Audi, BMW, Мерседесы і Porsche, ім усім хутка канец. Таму запарце кубачак гарбаты, зрабіце бутэрброд і усаджвайцеся як мага ямчэй. Гэта атмасфера. І мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі. Дзеці пайшлі ў школу. Восень. Дзень ведаў. Настаўнікі і кветкі. Свята. Са слязьмі на вачах. Колькасць школаў у Беларусі падае з года ў год, і цяпер іх 2848, на 24 менш, чым год таму. І гэта можна было патлумачыць тым, што закрываюцца школы ў раёнах, людзі пераязджаюць у гарады, але на 1000 зменшылася і колькасць настаўнікаў. Колькасць першакласнікаў скарацілася адразу на 15 000, сёлета іх каля 90 000. Далей будзе горш. Цяпер у школу пайшлі дзеці яшчэ да ковіднай эпохі. А ў 2030 годзе адбудзецца зніжэнне на траціну, да 60 000. Трошкі менш дзяцей нарадзілася ў Беларусі ў мінулым, 24 годзе. Так будзе. І з гэтым ужо нічога не зрабіць. Беларусь вымірае. Слабым суцяшэннем можа быць тое, што мы ў такой сітуацыі зусім не адныя. Згодна з дакладам ААН, з 237 краінаў і тэрыторыяў свету чвэрць, дакладней 62 краіны, ужо дасягнулі піку насельніцтва. Далей у іх будзе толькі зніжэнне. І Беларусь сярод іх. Пытанне ў хуткасці гэтага зніжэння. Думаю, што мы калі не рэкардсмены, то дакладна утроіцца. Як думаеце, з чым гэта звязана? Трэба спытаць у Качанавай, здаецца, яна ў нас займаецца павышэннем нараджальнасці. Ну і заадно даведацца ў яе. Можа, беларускі мінімальны заробак 184 еўры якім-небудзь чынам уплывае на жаданне нараджаць. Асобна варта ўзгадаць, што самы нізкі паказнік у еўрапейскім звязе у Балгарыі 551 еўра. У 3 разы больш. Ці няма тут сувязі, Наталля? Як думаеце? Затое у аднаго беларускага ўжо не дзіцяці ўсё добра. Ён, замест таго, каб вучыць кітайскую мову, выконвае пры бацьку відавочную ролю ахоўніка. Ну там, у Кітаі. Дзіўна, што гэтым разам абышлося без сабачкі. Вельмі дзіўна. Але адказ на пытанне «Дзе Умка?» пакінем для іншых перадачаў Белсату. А пакуль паспрабуйце адказаць, якія краіны мае на ўвазе наш горападарожнік, наш Вашку да Гама, прапаноўваючы эканамічнае партнёрства китайским предпринимальникам. Вы, наверное, прекрасно знаете, что только что освободившиеся большие страны африканские от колониализма, от зависимости других стран, хотят иметь сегодня равноправные отношения с другими государствами. Каго ён мае на ўвазе пад толькі што вызваленымі ад каланіяльнай залежнасці краінамі? Нагадаю, Зімбабве сталася незалежным у 80-м годзе, Кенія ў 1963-м, Уганда ў 62-м, Гвінея ў 58-м, 60 гадоў таму. Хто там яшчэ да нас прыязджаў сябраваць? Заўважце, у гэтага Магеллана першая адукацыя выкладчык гісторыі. Але давайте ўсё ж бліжэй да эканомікі. Што такое ШАС? Шанхайская арганізацыя супрацы.
Гэта рэгіянальная арганізацыя, створаная Кітаем у 2001 годзе. Яна аб'ядноўвае 10 краінаў. Беларусь далучылася да яе ў мінулым годзе. Ці можна сказаць, што яна такая ж бессэнсоўная, як БРИКС, СНД ды іншыя спалучэння лідараў? Не, гэтая арганізацыя іграе значную ролю у першую чаргу ў рэгіянальнай бяспецы, кантролі за наркатрафікам, барацьбе з мясцовым сепаратызмам. Але вось менавіта ў эканоміцы яе ўплыў мінімальны. Нашыя хатнія эканамісты-прапагандысты могуць колькі заўгодна тыкаць у групавыя здымкі і даказваць, што вось сіла, траціна сусветнага ВУП, палова насельніцтва, рэсурсы. Але праўда ў тым, што аснову арганізацыі Кітай і Індыя з чвэрці, а не з траціны сусветнай эканомікі, якую рэпрэзентуюць краіны ШАС, на іх долю прыпадае амаль усё. Расія з яе 2% ціха курыць побач. Беларусі не бачна. І галоўную інтрыгу быў, вядома, прыезд індыйскага прэм'ер-міністра Модзі. Іх геапалітычныя інтарэсы з Кітаем не супадаюць. Яны канкуруюць паміж сабою. Да таго ж нельга не заўважыць, што лідар Кітай у разы мацней звязаны эканамічна з краінамі глобальнага захаду, чым з партнёрамі ў ШАС. Ён жа не збіраецца ваяваць ні з кім. Ён збіраецца і далей гандляваць, атрымліваючы эканамічную карысць, напрыклад, ад аслаблення Расіі. Ды і ў нашым рэгіёне тавараабарот з Беларусю каля 8,5 мільярдаў, з Польшаю больш за 50. І хто яму большы сябар? Лукашенка шмат казаў пра нейкую неймаверную супрацу, пра тое, як мы пераймаем, вучымся ў Кітаі ўсе гэтыя дзесяцігоддзі. Рэальнасць, лічбы выглядаюць па-іншаму. Так, мы гандлюем з Кітаем, але гэта гандаль з глыбокім мінусам. За мінулы год мінус 5 мільярдаў. І ўсе дзяржаўныя праекты таксама аказаліся ў мінусе. Падкрэслю, усе праекты з Кітаем. Найлепшая ілюстрацыя будзе параўнанне эканомікаў. На графіцы вы бачыце, як за апошнія 15 гадоў вырасла эканоміка Кітаю. Гэта памер ВУП у парыцеце пакупніцкай здольнасці ў доларах 2021 года на чалавека. Рост у іх 230%. У Беларусі 20%. Розніца ў тэмпах росту у 12 разоў. У 12. Вам не здаецца, што мы неяк дрэнна вучымся? І што ўся гэтая стратэгічная супраца нам неяк не на карысць? Но чаго можна чакаць, калі вось гэтая стратэгічная, прарыўная паездка ў Кітай заканчвалася сустрэчай з кітайскімі прадпрымальнікамі, дзе беларускі бок прэзентавалі, проста скажам, лідары вельмі высокага ўзроўню. Адзін Цяцерын, трэнер Лукашэнкі па тэнісе, які быў заважаны ў карупцыйных схемах вакол Гродна-Азоту на дзесяткі мільёнаў долараў. Другі хакеіст, удзельнік асабістай каманды Лукашэнкі, цяпер ужо сенатар, Баскаў. Гэта чалавек, асабіста датычны да забойства Рамана Бандарэнкі 12 лістапада 2020 года. Але ў мяне у гэтым месцы іншае пытанне. Скажыце, у Беларусі ўжо скасавалі забарону для чальцоў Савету Рэспублікі займацца бізнесам? Ці асабіста для Дмітрія Баскава дзейнічае нейкае іншае заканадаўства? Так, і бізнес абмяркоўваўся, канешне, моцны. Гэтыя высокія мужы сабраліся разам з кітайцамі не ў космас, не думайце. Яны сабраліся будаваць цяпліцы. Адзін для агародніны, другі для кветак. Будзем, значыць, з ружамі і памідорамі ад Лукашэнкі і ягоных сяброў. Былі ў гэтай паездцы яшчэ пара цікавых відэафрагментаў, але пра іх у самым канцы праграмы. А пакуль да іншых навінаў. Завод «Амкадор» выглядае сапраўды нацыяналізавалі, забралі пад дзяржаўнае кіраванне. Гэта вынікае з рассакрэчаных Белполам дакументаў. Цікавая гісторыя. Прадпрыемства вытворчасці дарожнай тэхнікі было заснаванае амаль 100 гадоў таму і на пачатку займалася вытворчасцю цацак. Але паступова развілася ў буйное машынабудаўнічае аб'яднанне. У канцы 90-х яго акцыі былі выкуплены ў прыватную ўласнасць, і паступова асноўным акцыянерам стаўся блізкі да Лукашэнкі прадпрымальнік Шакуцін.
прадпрыемства давно адчувала цяжкасці, і санкцыі, і потым і вайна былі шансам выйсці з фінансавага крызісу. Але, як вынікае з дакументаў, прадпрыемства займела запазычанасцяў на астранамічную суму амаль мільярд рублёў. З іх 360 мільёнаў гэта бюджэтныя сродкі. Падкрэслю, гэтыя грошы былі выдзелены прыватнаму прадпрыемству наўпроставым указаннем Лукашэнкі. Як вы, не адмовіліся б ад 127 мільёнаў долараў праз знаёмства? Цяпер прадпрыемства, відаць, зробіцца дзяржаўным, і запазычанасці бюджэту спішуць. Пытанне: ці каштуе 360 мільёнаў прадпрыемства, якое штогод прадукуе толькі страт? У 24-м пад 100 мільёнаў рублёў у мінусе. І ці будзе прыцягнуты да адказнасці сам Шакуцін? Як думаеце? І што было б за такія фінансавыя махінацыі з не такімі ўжо блізкімі ручнымі бізнесоўцамі? А наша АЭС вырабіла за 5 гадоў 50 мільярдаў кілават-гадзін электраэнергіі. Чыноўнікі радуюцца і лічаць, колькі газу зэканомілі. Між тым, зыходзячы з планаў, да гэтага моманту выраб мусіў перавысіць ужо 100 мільярдаў. Што гэта значыць? Станцыя, як і Амкадор, генеруе страт. Пры гэтым там, у Кітаі, размаўляючы з кветачнікамі, Лукашенко абяцаў ім пабудаваць і другую стратную АЭС. За ваш, канешне, кошт. Запазычанасці перад Расіяй вяртаюць з бюджэту. Нягледзячы на дасягненне АЭС, камуналка падаражэе. Медыі пішуць пра тое, што змяняецца ў горшы бок умовы для так званых дармаедаў і тых, хто працуе за мяжой. Цяпер, калі хто з іх уладальнік кватэры, то незалежна ад таго, хто там зарэгістраваны і рэальна жыве, плаціць давядзецца паводле поўнага тарыфу, то бок у некалькі разоў больш, чым раней. Як уважаеце, гэта справядліва? Але за галоўную навіной пра падаражэнне ЖКГ для дармаедаў хавалася менш яркая, але такая, што датычыць усіх. Цяпер стандартная, ільготная цана, ільготы ў аплаце за тэхнічнае абслугоўванне, у тым ліку ліфта, а таксама за карыстанне жылым памяшканнем будуць выдзяляцца толькі на 20 квадратных метраў, а не на ўсё жыллё. Як вам? Адзін жэст рукою, не пытаючыся вас, проста павысілі цану. Калі у вас больш за 20 квадратаў, будзеце плаціць паводле поўнага тарыфу. Колькі? Чакаем новых жыровак. А ў астатнім все па-стараму. Стабільна. Чарговую групу дзяржаўных службоўцаў злавілі на хабарніцтве. Гэтым разам чыноўнікі з сельскай і лясной гаспадаркі прымалі грошы за выбар пастаўніка паліўна-змазачных матэрыялаў. Затрыманыя адразу 18 чалавек. Чарговую гідасцю якасных, экалагічна чыстых беларускіх прадуктаў знайшоў Роспажыў нагляд. Гэтым разам у ялавічыне, алею і кансервах з качкаю былі выяўлены лістэрыі, дрожджы, цвіль, сальманэла і іншыя шкодныя мікраарганізмы. Не ведаеце, чаму ў нашых прадуктах шкодныя рэчы знаходзяць выняткова расійскія кантрольныя органы? Нашыя дрэнна правяраюць, ці проста мы менавіта расіянаў хочам атруціць. І яшчэ крыху пра бактэрыі. У Берасці цікавая крымінальная справа. Сетка платных туалетаў схавала выручку і плаціла зарплату ў канвертах. З пахам, выходзіць, справа. Ну а эканоміка Польшы дасягнула псіхалагічна важнага рубяжу, перавысіла 1 трыльён долараў. Такім чынам Польша ўвайшла ў топ-20 сусветных эканомікаў. Як яны даюць рады без Лукашэнкі, ці хаця б без Качанавай? Дарэчы, пра яе. У нашай любімай рубрыцы сёння выданне «Беларусь сегодня» і корэспандэнт Михаэль Альбрехт. Я ўсё ж такі падазраю, што гэта псеўданім. Гэтае галоўнае дзяржаўнае выданне заявіла, што нямецкі аўтапрам усё, што ўсе гэтыя Ауді, Мерседесы ды іншыя Поршы абанкруцяцца і знікнуць ужо праз 5 гадоў. Вы ў шоку? Я ж не. Што вы, які там Кітай, калі ў Еўропе такое? Такая глыбокая выснова, абгрунтаваная вось так.
Колоссальные пишут страты. Мерседес минус 31%, Volkswagen минус 33%, Audi минус 37,5%, BMW 38%, Porsche минус 91%. Вы що? Нема у нас больше Porsche. Успокойтесь. Не спешайтесь ці то з окна выкидываться, ці то советское шампанское откарковывать. При найближэйшым разгляде высветлілася, што ўсё не так страшна. Сапраўды, нямецкі аўтапрам перажывае не лепшы час, але ён яшчэ займае 15% сусветнага рынку. Сумарны аб'ём продажаў у гэтых марак каля 700 мільярдаў долараў, капіталізацыя каля 300 мільярдаў. Яны ўсё яшчэ ў разы даражэйшыя, чым уся беларуская эканоміка. І мінусы – гэта страта, але страта прыбытку. У мінулым годзе яны атрымалі чысты прыбытак каля 40 мільярдаў долараў. А гэтым будзе значна менш. Гэта праўда. Але гэта ўсё яшчэ прыбытак, які вымяраецца дзесяткамі мільярдаў долараў. Пра што могуць толькі марыць беларуская АЭС, Амкадор і сотні беларускіх дзяржаўных прадпрыемстваў, што ўстойліва працуюць у мінус. Так што Мерседес яшчэ крыху пратрымаецца. Здаецца. А галоўнымі кадрамі з Китаю для мяне былі вось гэта. Jinwan Bai Luo Xizong Tong Lu Pa Shen Ke Shang Ji Di Da Tianjin, Zhong Chou Shi Shanghai He Zuo Zu Zong Ji Feng, He. І яшчэ вось гэта. Но не ведалі кітайцы, як правільна здымаць Лукашэнку. Пра што гэта? Ніхто не вечны. І ўсё калісьці заканчваецца. І як бы не марылі Пуцін і Сі пра вечнае жыццё, не смейцеся, менавіта в такі гутаркавы фрагмент злавілі журналісты. 人类的器官会不断的移植，甚至越活越年轻，甚至会长生不老。预测呢？ Як бы яны не марылі жыць вечна, так не будзе. Закончацца яны, як Сталін, Гітлер, Кадафі ды Чавес. Закончыцца. Будзе потым лепш ці горш, я не ведаю. Але я дакладна ведаю, што будзе іначай. І як? Залежыць ад нас, а не ад іх. Я так думаю. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович і сустрэнемся праз тыдзень.